вас, шановні господарі і спадарні. Сьогодні ми розкажемо вам про цікавостки, які відбуваються у Галунківській середній школі під час тижня білоруської мови і культури. Починається гэта урачыстасць пасля зімовых вакацый. Вучняў і настаўнікаў пры ўваходзе ў школу сустракае вось такая алея цікавых беларускіх слоў. Ці вядома вам значэнне слоў насамрэч накшталт прынамсі? Сёння я вам пакажу значэнне слоў нахбом. Прывітанне! Што тут у нас сёння? О, ідэй, цудоўна! Значна смачней, чым са шклянкі. Штогод у нас ладзяцца выставы беларускіх прадметаў і рэчаў. На гэты раз выстава дэманструе беларускія назвы посуду. Вось вы на чым прадукты рэжаце? На дошцы, а я на кнужцы. І каву п'ю не з чашкі, а з філіжанкі. А зараз зазірнем у майстэрню. Как нагадаць вучню пра сімволіку беларускага арнамента, дзяўчаткі 10 класу малююць на руках малечыя татушкі. У 19 стагоддзі Кастусь Каляновскі придумаў для сваіх сяброў пароль. Любіш Беларусь? Люблю. Так, узаемна. Сёння хочацца гэты дэвіз працягнуць. Любіш Беларусь? Люблю!